мог жить человек. Ты отдаешь себе в руки человека, поверу, прогадал, ничему не навучился, непоправный, безустанно робишь тую самую помылку. Отдаешь уладу над собой сегодня в мои руки. Что робишь? Могу тебе не принять, прогнать, отпихнуть, укрыжовать. Могу принять, обнять, запросить. Что робишь? Выдаешь себе за мое «хочу», те не хочу. Бог отдаденный на мое вырашэнне. Рук не обмыю, словы натоўпу пераплаўлю маўчання. У прыгаворы не знойдзеш майго подпісу. Дзве скрыжаваныя бэлькі — гэта твой амулет. Непазалочанае ўпрыгожванне крыху задужае. Трымай. Я забыл. У цябе разбітыя далоні. Не, можа лепш пакласці на плечы. Цяжкі? Не кажы, што цяжкі, бо ў ім все крыжы ўсіх людзей свету. Ці не аб ім казаў: ярмо маё салодкае, а цяжар лёгкі. Пойдзем у дарогу. Што кажаш? Калі хто хоча ісці за мной, няхай адмовіцца ад сябе самого. Няхай возьме свой крыж і наследуе мяне. Я баюся крыжа, крыжа цяперашняга часу, крыжа тваіх вырашэнняў наперакор мне самому, крыжа болю, няўдач, шэрых дзён адзіноты. Я раблю ўсё, каб сцерці стыгмат цярпення з маёго жыцця. А калі гэта не атрымліваецца, я застываю ў нямым пратэсце і бунтую. А ты прыняў на сябе тое, чаго я так моцна баюся. Няўжо няма другой дарогі да цябе, як толькі праз крыж? Ты прыняў крыж, каб усе крыжы чалавека выратаваць ад бяссэнсу. Ты прыняў крыж, каб і мяне, грэшніка. Сустракаюцца маці і сын. Гавораць вочы, гавораць доўга, мала, ужо канец. Гэта развітанне. Не цалуй яе рук, не цалуй. Не прыхіляйся да яе кален, бо ты заняты. Адыдзі, маці, ты не павінна на гэта глядзець. Увайдзі ў залатую ікону ці на хвіліну ў мяне. І калі твае вочы пасеюць на маіх камнях салёныя слёзы, народзіцца табе новы сын. Тады плач. Прымусілі. Не здзіўляйся, што таргаваўся, што не хацеў табе дапамагчы, што сціскаў зубы. Што за гонар ісці са злачынцам? Ты ж не даў яму візітнай карткі са званнямі, не зрабіў ніякага цуда зараз жа. Адкуль мог ведаць, што ты Бог? Бог в бядзе? У той час пасля поўдня ты раскалоў Сымона, як прамень сонца ў каляровым спектры. Даў яму многа твару і імя з малой літары. Знахажу яго на вуліцах і ў доме, у трамваі, у тэатры і ў бальніцы, у парку на лаўцы і ў прыёмным пакоі. З таго часу бясконца прысылаеш да мяне Сымонаў і дзіўна ставіш іх на маёй дарозе. Калі яны заўважаюць, што ў мяне не хапае сіл, хватаюць на момант мой крыж.
гляжу ў люстэрка на свой твар. Ці маё імя Сымон? Як тут апынулася Вераніка? Прарвала кардон? А можа, з'явілася са спёкай поўдня? Зняла хустку? Падстаў твар, пане! Гэта адзіны спосаб намаляваць табе партрэт. Тысячы, мільёны, мільярды людзей прыйдуць, каб праз гэта палатно аглядзець тваю вечнасць. Дазволь. Асцярожна, Вераніка, у яго на галаве карона. Не зачапі за які-небудзь дзерн. Толькі прыкладзі. Не выцірай, размажаш вобраз. Асцярожна дакранайся. Гэта адзіны партрэт свету, намаляваны крывёй, потам, дрыжаннем. Адзіны аўтапартрэт Бога. Ціхенька заглядывай у сябе. Ці не ўкраў хто ў мяне твой твар? Плачуць жанчыны, заламваюць рукі ў сваім бяссіллі. Плач, жальба, слёзы ідуць за табой нібыта ўбогая капэла. І я іду разам з табой у апошнюю вандроўку. Кожную хвіліну ахапляе мяне хваля пабочных думак. Сапраўды, цяжка мне знаходзіцца ў тваіх, прабач, у нашых падзеях. Пане, прашу, зламай гэтыя сухія думкі. Дапамажы мне знайсці ў сабе месца для малітвы, месца для зразумення, месца для слёз. Тады зайграю табе, нібы ты ўбогая капэла, і загучыць ува мне сардэчная музыка. Упаў. Не могуць цябе падняць ні праклёнамі, ні штурханнем. Чаму цябе б'юць, калі і так ляжыш як мёртвы? Пакіньце яго, сам устане, каб не падмануць айца і мяне. Адкрыйце вочы, расцісніце кулакі, падымайся. Тваё сэрца як молат, погляд непрытомны. Падымайся, я дапамагу табе. Ужо недалёка, некалькі крокаў. Прашу, узыйдзі на гару, няхай здзейсніцца ўкрыжаванне. Прашу, узыйдзі на гару, бо абяцаў памерці за мяне. Ляж на крыж. Расцягні рукі, гэта будзе балюча. Вытрымай. Толькі пару удараў можаш лічыць. Яшчэ ногі. Палажы іх лепш. Цяпер расцягніся ва ўсю даўжыню. Сапраўды, крыж зроблены якраз для цябе. Застаецца толькі яго падняць. Ступні і рукі афарбоўваюцца ў чырвонае. Вусны і вочы набываюць адпаведны выраз. Не трэба папраўляць, як у фатографа. Тысячы прыдарожных крыжоў, карцін, фігур, скульптур стануць для нас прататыпам твайго ўкрыжавання. Людзі зрабілі ўсё, каб ты быў прыгатаваны да смерці. Калі я іду на свой крыж, мне заўсёды цесна. Праз хвіліну крадучыся ўцякаю. Потом вяртаюся, бо гэта адзінае месца, дзе магу цябе спаткаць. Але ўвесь час я яшчэ не прыгатаваны да смерці. Агонія. Погляд гасне. Апошнія словы. З намаганнем хапаеш паветра. Спаленыя вусны і гэтыя мухі. Гаснеш.
Не было пры гэтым пражэктару, нават не было рэпарцёра. Былі затое людскія гены, якія адчувалі пажыву чалавечага болю і вылазілі ў свет дня. Што мы з табой зрабілі? Я хацеў бы даследаваць кожнае тваё раздзёртае валакно, хоць бы пад лупай, каб толькі зразумець, чаму. Чаму такая цана? Чаму за мяне? Не адказвай мне цяпер словамі тэолагаў, бо любіў. Не адказвай так хутка. Застанься ў цішыні. Тады адказ прыйдзе з тваёй глыбіні. Можа, пачую яго. Завярнём яго праз сцяну. Няхай стаіць на гэтай каменнай лаве. Яшчэ толькі камень прысунуць. Цяпер добра. Ён памёр. Пахаваны. Можна ўжо адысці. Яшчэ адна хвіліна. Зрабі, каб маё сэрца ніколі не стала камнем, які заваліў твой гроб. Зрабі, каб моя любоў была такой моцнай, што магла перайсці праз парог, за якім заўсёды чакаеш. Езус сказаў: «Я у воскресенне і жыццё. Хто верыць у мяне, калі нават і памрэ, будзе жыць. А кожны, хто верыць у мяне, не памрэ ніколі. Ці верыш у гэта?»
Вялікі дзякуй усім артыстам. Тыя, хто не до конца разглядзеў, была трансляцыя на Ютубе, можна будзе яшчэ пераглядзець, калі не зляцела, але яшчэ раз вялікі дзякуй. Заўсёды гэта цікава, прыгожа і заахвочваем таксама большую колькасць нашых парафіянаў далучацца да такой формы праслаўлення Пана Бога. Яшчэ раз вялікі дзякуй і сястры Александры, бо яна таксама тут рэжысёр, пастаноўшчык, адзін з